Цалюк, магілёўскі гісторык і археолог, доктар гістарычных навук, прафесар, загадчык кафедры археалогіі і спецыяльных гістарычных дысцыплін Магілёўскага дзяржаўнага універсітэта імя Куляшова, член Савета Рэспублікі Нацыянальнага Сходу Рэспублікі Беларусь. Я лічу, што той, хто займаецца гісторыяй, ён валодае ключамі да памяці калектыўнай, супольнай. Маё прызначэнне падобна да прызначэння доктара, хірурга, таму што галоўны наш прынцып не нашкодзіць, бо ніхто так не можа нашкодзіць у мазгах чалавека, як прафесійны гісторык. Таму што калі гісторык замест того, каб займацца навукай, займаецца фальсіфікацыямі, калі ён стварае вобраз вечна пакрыўджанага уласнага народа і вобраз ворага, павінен ведаць, што слова сапраўды забівае. Рэч у тым, што мой тата, ён настаўнік гісторыі, і першыя мае ўспаміны, мне фотаздымкі нават ёсць дзіцячыя, там такі вельмі забаўны. Бацька мяне, он займаўся краязнаўствам, я рос у Краснапольскім раёне, і мы пашлі там, дзе это вёска Леніна зараз, раней называлась Глініца, і там ёсць такое ўрочышча Благінь. Это месца, дзе па паданням мясцовых затоплена залатая карэта Карла XII, а далей за гэтай багнай, за гэтым балотам пачынаецца радзіміцкі курганны могільнік. І вось, а мне тата купіў якраз набор, вот этот, былі такія ў наш час дзіцячыя цацкі, набор багатыра, там шлем, шчыт. Шлем і шчыт то я не браў, а вот меч з сабой я ўзяў. І вось у мяне першы мой такі селфі, як то зараз кажуць, просто па-чалавечы нармальны фотаздымак, это фотаздымак на кургане з аголеным мечам у руках. Ведаючы, што гэта не шведская магіла, не французская, што это пахаванне Радзіміча, што гэта мой кроўны продак, што на гэтым кургану 1000 год. Першая паэма, якую я ведаў на памяць ужо 5 год, это была паэма Лермонтова «Барадзіно». Калі хлопчыка прыводзілі на ёлачку за цукерачкамі к Деду Морозу, то говорили: «Расскажи стишок, мальчик». Я поднимался, набирал полную грудную клетку, говорил: «Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва спать». И часаў на памяць. Лермонтова з рускіх паэтаў я до сённяшняга дня, ну, хіба што Бродскага, может быть, больш люблю. Значыць, ну, а любимая кніжка ў 7 год, у першым класе, кніжка, якую я не хацеў упёрыста здаваць у бібліятэку, доўга-доўга, это быў Айвенга Вальтера Скотта. Гэта вельмі карпатлівая праца, таму што яно потым прыходзіць ад тыя ўдачы. Потым пачынаюцца то, што называецца чуйкай, інтуіцыяй. Але гэта вельмі мазольная праца, гэта вельмі складаная навука. Калі ты выязджаеш у поле, у цябе няма 8-гадзіннага ці 6-гадзіннага рабочага дня. Мы працуем ад світанку і да захода сонца, па сутнасці. Таму што археалогія – это яшчэ сезонная рэч. Сёння сонца, заўтра можа пайсці дождж. Але ўдачы ў этой працы бываюць такія вот неспадзяванкі. Самая унікальная знаходка – гэта, конечно, Мсціслаўскі даспех, рыцарскі даспех, які быў выкаваны недзе ў сярэдзіне 15 стагоддзя. Ён унікальны па ўсіх параметрах. Шлем, які мы знайшлі з маімі аспірантамі і з дайверамі, паднялі мы вот этот шлем яшчэ больш унікальны, чым панцыр. Таму што шлем такой канфігурацыі, такой канструкцыі захаваўся адзіны ў свеце. Другого няма. Ёсць падобныя шлемы, а нашы аналагі ёсць толькі на малюнках. І шлем этот з далёкай Бургундыі. У чым унікальнасць? Унікальнасць яшчэ камплектнасці. У нас 2 шпоры, у нас кальчужныя панчошкі з ног, у нас рукі, у нас рэшткі тканіны захаваліся. Ну, каб было зразумела зусім, такіх панцыраў засталося 3, наш 3. Адзін Метраполітан музеем у Нью-Йорке і адзін у Вене. Ну, 3 тут, в ратушы ў Магілёве.
калі казаць пра тое, што адчуваеш, вот, калі расчышчаеш касцяк, калі, ну, нехта там можа па-рознаму, но для мяне это заўсёды сустрэча з людзьмі, якія былі 1000 год да мяне. У маей прафесіі, як ніякай іншай, напэўна, ну, хіба што там можа са мной параўнацца толькі той, хто займаецца, той, хто пастаянна выцягвае людзей з таго света, а тут ты сустракаешся з тымі, хто ўжо там пабыў, і ёсць, і застанецца назаўсёды. Вот гэтае даследаванне вельмі добра дае тлумачыць, наколькі хутка праходзіць твоё жыццё, наколькі мы не вечны, што это проста імгненне мы ў вечнасці. І гэта, з другого боку, прымушае цаніць тое, што ў цябе ёсць, і з другого боку, з каласальнай павагай ставіцца да тых, хто быў да цябе. В одной траншеі у мяне бушоў слой пажара 13 стагоддзя з мангольскімі наканечнікамі стрэл. А рэч у тым, што Магілёў у сярэдзіне 13 стагоддзя, у нас, мы лічым, што мы узніклі толькі ў другой палове 13 стагоддзя, а нас спалілі недзе ў 1240 годзе. То есть, и вот в этом слое вуголье идет, стрелы, и вот под этим слоем вуголья, под слоем пожара, я знайшоў рассечаны надвая череп. Я этот череп забраў, сфотаграфаваў, все там, опісаў яго, і ён ляжаў у палацы Каніска, там была археалагічная лабараторыя на той момант. І вот ён мне сніўся. Мне сніўся парк Горка, і дзе б я не капаў траншеі, паўсюль вылазілі касцякі. Вот это был сон такі. Я пасніў тыдні 2 і потым занёс, закапаў на месца, вернуў. Другая містычная гісторыя, толькі ўжо такая ў язычніцкам стылі. Курганны могільнік «Усход». Там стаяў велізарны домік для памерлых, бдын такі, складзены з плах, згарэўшы, то есть спалены. Ну, памер быў вялікі, дроў спалілі вельмі шмат. І раптам мы пабачылі пад курганную яму, якая выразна чыталася. Мы сталі яе расчышчаць, і адтуль з'явіліся моцны хлопец быў, мужчына быў вельмі моцны. Ну, касая сажень плячах была у чалавека. Вельмі кранальнае было пахаванне там. А жонка паклала фрагмент, абламала свайго скроневага кольца і паклала яму. І вось, калі мы пачалі расчышчаць касцяк, дзень рэзка змяніўся, і навальніца, вот она збоку хімвалакно шла, восход пачала заліваць, там вільчыцы заліла. І вот оно вот, знаете, вот, ну вот спыняецца вот это залева метров 15 от нас, дождь лупит, там все гнется, у нас солнце. Над нами слуп солнца и 2 ворона. І 2 ворона лятаюць, а у скандынаўскай міфалогіі, і ў славянскай, дарэчы, таксама, ворон – это медіатар, пасрэднік паміж светам жывых і памерлых. Вот адсюль все тыя фэнтэзі пра ворона, все астатняе. І я вот кажу, ну вот, ну не было камеры з сабой, каб это заснять, но это вот такія вот рэчы бываюць. Я вельмі рацыянальны в этом плане чалавек. Я заўсёды імкнуўся выбудоўваць, калі казаць асабіста пра жыццё, яго такім чынам, каб людзі, якія, у першую чаргу моя сям'я, адчувалася камфортна. Таму што для мяне быць мужам і бацькам – это не пустое слово. То есть я павінен забяспечваць сваю сям'ю, я павінен рабіць так, каб усё ў іх было. У межах разумного, конечно, да? Хотя что такое межа разумного? Вот. Таму к грошам я адношусь спакойна, я люблю іх зарабляць. Але я не лічу, што грошы – это тое, што робіць чалавека шчаслівым абсалютна. Грошы патрэбны, бо ну, без грошай таксама праблематычна быць, адчуваць эйфорію радасці. Да? Есці, піць, усё астатняе чалавеку патрэбна, адзявацца, апранацца. Але грошы не мусіць быць самамэтай. На Проне есть одна мясціна, не буду называть ни район, где наши хлопцы шли на прорыв, штурмовали, и там их вельмі шмат забили. Вельмі шмат полеглых, и вот их там просто, як присыпало, так и присыпало. И там просто вся земля плача от
ўсяго гэта. Ну і там многія шлі са сваімі баявымі ўзнагародамі, чарнушнікі, там адзін ці два, я ўжо не памятаю, здаецца, двое было. Яны знайшлі это месца, і адразу ім вельмі моцна пашанцавала. Яны награблі тых ардыноў, самых разнастайных, чорт ведае колькі. С колоссальной выгодой для себя продали это все в этой приватной коллекции. Ну, вы же знаете, что коли добро, еще хочется. И поперли на другий раз там. А там еще, чему так шмат было полеглых? Там рештки минного поля немецкого. И вот коли со своими металлодетекторами полезли, то атрымалася тое, што можа заўсёды в этом выпадку атрымацца, выбух міны, ну і фрагментаваныя целы на дрэвах. Увогуле ёсць егіпецкі папірус, якому некалькі тысяч год ўжо там да нашай эры яго знайшлі. І дзівосны тэкст папіруса. Прачыталі. Там написано, что моладзь зараз зусім разбэшчаная, амаральная, яна не слухае запаветы бацькоў, яна такая... То есть, ввогуле, калі чалавек дасягае пэўнага... Я за сабой это заўважаю, это прыкмета і сталасці, і перахода ў нейкі іншы стан, калі пачынаеш бурчаць. Ну, конечно ж, калі тебе 20 было год, и трава была зеленейшая, и молоко смачнейшее, и по ветрам дыхалось лепей. И люди ж были, конечно. Богатыри не вы, а зараз пошло некое это самое. Моладзь заўсёды не такая. И тому, что яна сапраўды іншая. Але ў кожным з гэтых маладых... Ну, трэба памятаць, што моладзь это наши дети, наши внуки, наши племянники, племянницы. Гэта мы. У нас, разумеется, вот сярод асабліва інтэлектуальныя эліты развіты комплекс непаўнавартасці. Вот в цивилизованном свете, то есть, ну, атрымліваецца, мы не цивилизованный свет, то есть з дрэва злезлі, так? А так нельга гаварыць. Мы цивилизованный народ, і у нас толькі пісьмовая традыцыя якая, да? Просто мы іншыя, мы европейцы, но мы іншыя, мы не заходние европейцы. Трэба понять усім, што мы ніколі не былі заходнімі европейцамі. Мы ўсходнія европейцы. У нас і клімат іншы, і леса было болей, і набор алкагольных напіткаў таму быў іншы. Але ёсць рэчы, якія нас аб'ядноўваюць і з цэнтральнай Еўропай, і з усходняй. Нічого тут няма. Просто у кожнага народа свой гістарычны гадзіннік. Моя мара, як это не пафасна пакажацца, гэта моцная, самадастатковая, з моцным пачуццем годнасці і гонара Беларусь. І калі я хоць столечкі зрабіў дзеля гэтага, то калі гэта не я, а іншыя скажуць, то это важна. То есть я хочу... Моя самая запаветная мара – это моя мирная, свободная, счастливая краіна. Краіна з чыстымі вуліцамі, з нармальнымі самадастатковымі людзьмі, з людзьмі, якія не вешаюць адзін аднаго біркі, людзьмі, якія ўмеюць адзін аднаго слухаць і чуць. Сэнс жыцця ў жыцці, у самім жыцці і ў працягі жыцця. Бо, як казаў вялікі французскі філосаф, Бергсон, жыццё сапраўды не мае ні пачатку, ні канца. Мы смяротны як біялагічныя істоты. Але пакуль мы працягваем гэты ланцуг жыцця, пакуль жывыя нашы гены, пакуль жывыя нашы думкі, мы як від і як духоўная субстанцыя, мы вечны. Таму што чалавек смертны як прадстаўнік тварнага света, но як істота, якая валодае душой і свядомасцю, ён жыве да таго часу, пакуль жыве яго памяць, яго думкі, яго ідэі. Таму сэнс жыцця ў жыцці.